Добры дзень, спадарства, з вами Вольга Чайчыц. Гэта прамая трансляцыя тэлеканалу Белсат з Віцебску. Сёння тут мусіць адбывацца святкаванне Дня волі. Святкаванне павінна пачацца а 12 гадзіне. Акцыя не дазволеная. Першапачаткова заявку падавалі на 2 гадзіны, але улады адмовілі. Ужо 8 гадоў, як у горадзе не дазваляюць ніводнага масавага мерапрыемства. І прычына, па якой не дазваляюць, кожны раз паўтараецца. Гарадскія ўлады кажуць, што заяўнікам не даюць дазволу з-за таго, што яны не заключылі дамовы з міліцыяй, пажарнымі службамі і хуткай дапамогай, а ўсе гэтыя службы не пагаджаюцца заключаць дамовы, пакуль улады не дадуць дазволу. Гэта цягнецца ўжо з 2009 года. Сённяшняя акцыя планавалася, што будзе мірная. Спачатку ўсе збіраюцца на плошчы Перамогі, потым па вуліцы Леніна ідуць святочным шэсцем да помніка Караткевічу. Пакуль што на плошчы знаходзіцца каля 50 чалавек. Яшчэ ёсць група людзей, якія назіраюць збоку. Ахоўваецца плошча супрацоўнікамі АМАП, а таксама людзьмі ў цывільным. Чаму так мала людзей сёння сабралася ў Віцебску? Магчыма, з-за таго, што было пазначана дзве розныя гадзіны. Спачатку пазначылі а другой гадзіне, і ўжо зараз да нас падыходзілі людзі, якія пыталіся, чаму ўжо зараз пачалі збірацца. А потым ужо перанеслі на 12 гадзінаў. Да таго ж, шмат якія палітычныя сілы ўжо заяўлялі, што асноўная акцыя ў гэты дзень праходзіць у Менску і пачнецца яна а другой гадзіне каля Акадэміі навук. А ва ўсіх іншых гарадах акцыі мусяць адбывацца 26. І цалкам верагодна, што па гэтай прычыне людзі сюды не прыйшлі. Зараз мы паспрабуем паказаць, колькі ўсяго людзей прыйшло. О, ўжо колькасць людзей, пакуль я сама не бачыла, ўжо павялічылася. Але ўсё яшчэ гэта не каля 100 чалавек, не болей. Таксама сярод журналістаў тут на плошчы працуюць дзяржаўныя тэлеканалы. Таццяна Севярынец, актывістка з Віцебску, заяўляла пра тое, што абавязкова прыйдзе сюды, яе пакуль што тут няма. Менавіта яна была нефармальным лідарам 26 лютага, калі ў Віцебску сабралася на акцыю недармаедаў па розных падліках ад 1000 до 2000 чалавек. Зараз чамусьці яе яшчэ няма. Ужо адбываецца нейкая сварка, мы зараз паспрабуем разабрацца, што тут адбываецца. Ой. А в то же время я в 45 лет детей кормить надо, в школу отправлять надо. И я не могу найти минимальную. Вот самый простой вопрос. Пенсионеры, они или получают пенсию, или зарплату. Тогда все решится. Не будет ни митингов, ни все. Будет спокойствие. Я считаю, первым долгом места создавать, так быстро их не создашь никогда. Одним моментом не создашь. Только пока увести это пенсионерам контракт не продлевать. Или пенсия, или зарплата. Одно из двух. Все, я от себя высказал. Ну, вот где-то такого же самого. Пакуль што мы бачым абурэнне людзей, людзі падтрымліваюць, хлопаюць. Ніякіх лідараў пакуль на акцыі няма, і наўрад ці хтосьці з'явіцца. Мы ведаем пра тое, што адбывалася перад акцыяй, як рыхтаваліся да яе ўлады, былі затрыманыя большасць лідараў і, акрамя іх, людзі, якія хаця б нейкім чынам праяўляюць сваю грамадзянскую пазіцыю, сваю актыўнасць. Добры дзень, прамая трансляцыя тэлеканалу Белсат. Распавядзіце, чаму сёння вы сюды прыйшлі? Я уже не первый раз на таких акциях. Сегодня, ну, я просто в прошлый раз ездил в Минск, в этот раз решил в родном городе выйти на такую акцию. Я хоть и официально работаю, официально, но меня волнует все, что происходит в стране. Очень давно волнует. Если бы у нас работало социальное государство, не было бы повода вообще никак выходить и не проявлять вообще свою гражданскую активность. Как-то закрывать глаза, закрывать. Я когда-то уже говорил такое, что это как быть свидетелем преступления. Вот мимо тебя это не может пройти. Тебя должно волновать и павінна цябе хваляваць то, что у нашай краіне адбываецца. Вось 26 лютага тут было сабралася больш за 1000 чалавек, а зараз Да, было. зусім мала. Як вы лічыце, чаму? Можа, не было такой інфармацыйнай падтрымкі. Люди боялись. И боятся до сих пор. Это видно, это чувствуется, что боятся. Наверное, кто следит за событиями, за последними, наверняка это видели, что в последнее время какие проходят акции репрессивного характера. Может быть, поэтому. А вы самі не баіцеся гэтага? Устал бояться? Нет. Я уже в том возрасте, когда уже не хочу бояться. Наверное, даже стыдно бояться. Так. Можаце яшчэ прадставіцца? Да, Мисник Дмитрий. Дзякуй вялікі. Пакуль што колькасць людзей увесь час павялічваецца, хаця, канешне, усё яшчэ, ну, не, я думаю, чалавек 100, не болей. Ну, будзем назіраць. Ужо падыходзяць, акрамя амапаўцаў, і супрацоўнікі міліцыі. Зараз паспрабуем прайсці за імі, каб сачыць, да каго яны будуць і па якой нагодзе падыходзіць. Людзі сустракаюць міліцыю крыкамі «Жыве Беларусь», каб паказаць, што Внимание! Если можно мне уделить одну минуту внимания. Значит, начальник отдела охраны правопорядка областного УД Калиновский Александр Васильевич. Насколько мне известно, сегодня в этом месте органами власти никакого разрешения не выдавалось для проведения мероприятия. Поэтому я вас предупреждаю, что вы можете нарушить своими действиями закон о массовых мероприятиях, согласно которому предусмотрены штрафные санкции до 30 базовых величин или административный арест. Поэтому я вас предупреждаю об этой ответственности. И чтобы освободиться, не было никаких лишних вопросов, я вас прошу разойтись. Это мирный митинг. Вопросов нету, разрешений выдано не было. Когда будет Я вас работа? предупредил, принимайте решение. Когда будет работа? Хватит бояться, пора сопротивляться. Все. А как можно отнестись к словам, как можно отнестись к словам главы государства, который высказался о том, что просто неорганизованные люди могут выходить и Я, уважаемые коллеги, я заместитель председателя Витебского городского исполнительного комитета Подгурский Петр Николаевич. Я подтверждаю слова товарища полковника о том, что в настоящее время заявки на массовые мероприятия на площадь Победы не согласовано. Уважаемые коллеги, заявку, минуточку, минуточку. Каждый сам за себя. У каждого Значит, уважаемые коллеги, есть закон, по которому мы должны руководствоваться. Значит, уважаемые коллеги, Значит, органы власти вас предупреждают, что митинг не санкционированный. Это первое. Второе, если есть какие-то вопросы к органам власти, городского исполнительного комитета, в понедельник приходите, пожалуйста, все вопросы в индивидуальном порядке будем решать. 9:00. Значит, уважаемые коллеги, значит, власть должна решать на местах те вопросы, которые вы нам задаете. Я хочу уточнить. Подождите. Приходите, пожалуйста, в понедельник 9:00 в исполком. Псы цепные бросают. Никакие псы не цепные. Мы работаем и продолжаем работать. Вам только кажется, что мы не работаем. Так что, уважаемые граждане, Зарплаты и пенсии дайте, что митинг не санкционированный. Нам чихать. Значит, уважаемые коллеги, да. Митинг разрешен. Всех, сажайте. Только Уважаемые граждане, Когда будет работа? На несанкционированном митинге никакие вопросы мы здесь решать не можем. Будем решать все вопросы в понедельник. Они потом Уважаемые граждане, об ответственности вас всех предупредили. Спасибо за минуточку внимания. Подождите, минуточку. Можете еще раз Спросить вам, почему с 10 июля 2009 года ни одно массовое мероприятие, которое заявляли граждане, не было разрешено вами? Скажите, объясните, пожалуйста. Павел Исаакович, Почему? мы работаем согласно действующему законодательству. Так. И только основываемся на действующем законодательстве. Других вопросов. Действующее законодательство. Хорошо, говорит о еще том, хочу что вам сказать граждане вопрос. имеют право Международный на пакт о собрание гражданских и манифестации. политических правах является нормой действующего Значит, законодательства? уважаемые коллеги, если пакты все Ратифицированы? ратифицированы, они должны приниматься. Ну. Мы работаем согласно действующему Они законодательству. подписаны, эти пакты. Всё. Конечно, вы Других работаете на вопросов основании решения, Так, скажите, которое не пожалуйста, соответствует минуточку, пакту. подождите. Значит, у кого есть индивидуальные вопросы к властям, понедельник, Понедельник вы меня- 9:00. понедельник вы в 9:00 меня Подождите, Да, пожалуйста, я вас подождите. жду. Всё, у меня к вам, понедельник, 9 у меня утра. к вам вопрос. Да. Не убегайте. Не убегаю. Извините, еще раз скажите. Петр Николаевич. Петр Николаевич. Да. Скажите, пожалуйста, вот была подадена заявка. Да. Так? Вы ее запретили. Вы запретили сегодня. уважаемые Так, всё, коллеги. минуту. Уважаемые Ваши коллеги, рассказы с заявителями заявки я лично встречался. Все вопросы, которые заявители заявок, я все ответил. В настоящее время я не Я вижу вас ни про одного другое здесь заявителя этой заявки. Я вам скажу, Где почему. они заявители Я этой скажу, заявки? где эти заявители. В Следственном комитете. Спокойно. Их вызвали в Следственный комитет с утра, Значит, поэтому уважаемые их сегодня коллеги, нет здесь. всё, И меня вопрос тоже с утра закрыт. вызвали. Митинг Подождите. не санкционирован. А мы не митингуем, мы разговариваем с вами. Как я могу, орган власти, на несанкционированном митинге с вами? А здесь я нет митинга. Где вы видите митинг? А это что? Это собрание. Мы пришли к вам. Митинг собрание. Мы собрались. Хорошо. 9 часов. А почему 9 часов вы? в понедельник. А почему вы? Вот я теперь хочу вам задать вопрос. Вы знали, что мы хотим митинг. Вы нам запретили этот митинг. Минуту. Значит, уважаемые коллеги, Так, не коллега, меня зовут Христофор Савельевич. уважаемый Давайте будем Христофор Савельевич, Да. обратитесь, пожалуйста, к тем людям, которые сделали заявки. Они все знают, почему. Я вас Заявка теперь... Я другое вас Всё. хочу спросить. Вы меня прерываете и не даете задать вопрос. Орган власти, еще раз говорю, Орган на власти должен отвечать. несанкционированном митинге решать вопросы никакие не Я будут. не собираюсь, я не Понедельник. собираюсь. Уважаемые я коллеги, не прошу вас понедельник, решать 9 вопросы. утра. Я прошу Всё. ответить на мой вопрос. Почему вы нам не назначили встречу раньше? А пытанні грамадзянаў застаюцца без адказаў. Чыноўнікі кажуць, што пачнуць адказваць у панядзелак а 9 раніцы на ўсе пытанні, якія ёсць у грамадзянаў. Людзі запытваюць, чаму дагэтуль усе гэтыя годы не вырашаліся ні іх праблемы, ні іх пытанні, але адказ просты: у 9 раніцы ў панядзелак. Усіх будуць чакаць. Таксама прагучала інфармацыя пра тое, што заяўнікаў няма на акцыі, так як усіх з раніцы выклікалі ў следчы камітэт. Мы ж для него кто? Добры дзень. Тэлеканал Белсат, распавядзіце, чаму сёння, вот як вы увогуле рэагуеце на тое, што не даюць тут сабрацца і парушаюць увогуле канстытуцыю? Отрицательно. Я не согласна с этой властью, с этой жизнью. Это они вынудили нас прийти на эту площадь. Они лишили нас всего, свободы, воли, лишили работы, лишили нормальной жизни. Они отнимают у нас детей. Наши дети должны куда-то ехать, чтобы заработать на кусок хлеба. Вот так. Только что И налогами обложили полностью, за квартиры налоги. Не работают налоги, на лес налоги, на дороги налоги, на воздух скоро будут вводить налоги. Сколько можно? Они довели людей уже до отчаяния. Супрацоўнік міліцыі сказаў, што за тое, што людзі сабраліся тут, могуць быць не толькі штрафы, але і сотня арыштаў. Вот як вы да гэтага ставіцеся? Чаму Мне вы плевать. Я не боюсь ни милиции, это цепные псы. Пусть они меня хоть сейчас заберут и посадят, я их не боюсь. Потому что мне больно, обидно за нашу страну, за наших детей, за наших внуков. Что они видят в этой жизни? Что они видят? 22 года одно и то же рыло свиное, кроме больше никого. Добры дзень. Мы зараз бачым, што тут з'явілася Таццяна Севярынец. Людей сделал из нас алкаши, как он говорил, алкоголики. Это он вчера высказался, отморозки. Мы алкоголики, нам нужна только чарка и шкварка. Мы тунеядцы, мы дармоеды. Как только он нас не называл. Он первый дармоед. И его вся, это корыто его, прикорытники. Вось мы бачым, як людзі ставяцца да ўладаў. А зараз паспрабуем паразмаўляць з Таццянай Севярынец. Добры дзень. Раней ужо заяўлялі, што спачатку будзе збор тут, на плошчы Перамогі, потым па вуліцы Леніна пойдуць да помніка Караткевіча. Ці штосьці змянілася, ці ўсё будзе гэтак жа? Ну, я не ведаю, як людзі пойдуць ці не пойдуць, таму што мы ў такім плотным атачэнні міліцыі, АМАПу і так далей. Можа, людзі тут вот ціхенька, мірна пастаюць, паразмаўляюць, выкажуцца і пойдуць дадому, азіраючыся па баках. Таму што тая рэпрэсіўная машына, якая зараз набрала такую хаду, я думаю, она адразу не спыніцца. Я ведаю, што і я рызыкую, прыходзячы сюды 2 дні, там прыходзілі да мяне міліцыянты, і учора нават позна ўвечары, уже без 8:45 апошні раз яны грукаліся ў дзверы. Ну, але што рабіць? Ведаеце, як я уже сказала, тыя, хто мае годнасць, той выйдзе сёння. Як ужо там не было, таму што нават тут з'явіцца это небяспечна для людзей. Ну, прыйдзе час, і Дзень волі будзе нацыянальным святам на нашай Беларусі. Мы зараз сустрэлі старшыню областного Витебского совета депутатов Владимира Владимировича Терентьева. Я яго вельмі давно ведаю. Неаднаразова мы былі ў яго на прыёме і грукаемся ўвесь час па дзверы па розных гарадскіх і абласных праблемах. Віншуем яго, кажа, віншуем вас са святам, Владимир Владимирович. Ён кажа: «А якое свята?» Вот каб чыноўнікі, як бы народныя выбранцы, добра ведалі, якія святы ёсць у людзей, якія святы лічацца пакуль што народнымі, нацыянальнымі. Да той пары так і будзем і хавацца і прыхоўвацца па разных завуголлях, выходзіць вот такой колькасцю. Сёння, канешне, значна менш людзей, это зразумела. Ну, тым не менш людзі прыйшлі. Я лічу, што это людзі, якія маюць пачуццё уласнай годнасці. Гэта людзі, якія выдавілі, выціснулі з сябе страх і прыйшлі сюды, таму што это самаўчынак. Вот з такіх крокаў, з такіх учынкаў і пачынаецца чалавек, пачынаецца беларус з пачуццём уласнай годнасці. Жыве Беларусь! Жыве! Жыве Беларусь! Жыве! Жыве Беларусь! Жыве! З Господам! Людзі крычаць: «Жыве Беларусь!» А ў мяне яшчэ ёсць пытанне. Атрымалася блытаніна з датамі, з часам. Беларускі нацыянальны кангрэс заклікаў усіх 25 прыязджаць у Менск, а па гарадах выходзіць 26. Тут таксама першапачаткова заяўка падавалася на 2 гадзіны, але. Пазней вырашылі а 12 сабрацца. Чаму вось гэтая блытаніна і чаму вырашылі менавіта сёння выходзіць у Віцебску? Ну, справа ў тым, што 26 лютага, калі я ўжо у спіны людзям крычала, што, людзі, наступны раз мы збіраемся 25 лютага, на той момант я яшчэ нічога не ведала, што БНК вырашыла збірацца Менск 25, а рэгіёны 26. Ну, это я кажу так, як ёсць. Але справа ў тым, што я ў БНК не ўваходжу, хаця падтрымліваю, вельмі паважаю Мікалая Статкевіча. Ёсць у мяне свае партыйныя лідары, ёсць свая кааліцыя правацэнтрысцкая і ёсць свая грамада дэмакратычная ў Віцебску. І таму, калі мы сабраліся і паставілі пытанне, калі ж все-таки мы ў Віцебску адзначым гэты дзень, ну, людзі пагадзіліся з тым, што лепш мы ўсё ж такі 25. Ёсць тут некаторыя тактычныя задумкі, чаму гэта так, ну, не буду зараз іх раскрываць. Ужо у інтэрнэце з'явіліся здагадкі, людзі самі прыйшлі да гэтай высновы, але тым не менш. 25 это Дзень Волі, не все могуць даехаць да Мінску, ну, яшчэ не кажучы пра тое, што не ўсе дабяруцца. Шмат хто ў атачэнні, ў затачэнні, шмат за кім хто палюе. У нас ёсць свой горад, у нас ёсць плошча Перамогі. У нас ёсць жыхары больш за 300 тысячаў. Чаму не? Таму вырашылі мы, што ўсё ж такі збярэмся ў дзень свята, у Дзень Волі менавіта тут, у Віцебску. А гэта толькі святкаванне ці ўсё ж такі вы таксама высоўваеце патрабаванні, ці гэта таксама ўсё ж такі працягваецца гэты эканамічны, сацыяльны і ўжо і палітычны пратэст? Ведаеце, што тычыцца канкрэтна мяне і вот той каманды, якая рыхтавала, у нас гатова была рэзалюцыя. Вот Христофор Савельевич ці зачытваў яе, я не ведаю, таму што у нас затрыманы Гаравы, у нас папярэджаны некаторыя лідары партыі, якія, ну, вот, павінны быць. Таму у нас есть канкрэтныя, канешне, тыя канкрэтна былі такія прапановы і патрабаванні да ўлады і наконт адмены указу номер 3, і наконт адмены указу номер 222, які знішчыў прадпрымальніцтва амаль што ў Беларусі, і адмены кантрактнай сістэмы, і павышэння заробкаў, і годныя пенсіі. Шмат што ўваходзіла ў гэты пералік. Ніколі не позна, нават калі гэта не агучана, гэта можна размясціць у інтэрнэце, і ўсе пабачуць. Я думаю, што ўсе падтрымаюць, не абавязкова тут падтрымаць. Няма той колькасці людзей, вот шмат такой колькасці людзей, якія маглі бы насамрэч вот прагаласаваць, што гэта да. Усе прагаласуюць за. Таму вот гэтае патрабаванне, ну, вот, я думаю, што мы ўсё роўна аднясем у выканкам, каб людзі паглядзелі, ну, пабачылі нашы слугі, каб пабачылі, як іх гаспада, народ, незадаволены тым, як працуюць гэтыя слугі народу. Дзякуй вялікі, а я нагадаю, гэта была Тацяна Севярынец, адзін з арганізатараў сённяшняй акцыі. Зараз мы паспрабуем паказаць, адысці крышачку далей і паказаць, колькі людзей ужо зараз прыйшло сюды, на плошчу Перамогі. Это самый серьезный криминал. Это бывшие менты были и бывшие военные. Вся вот криминал, который пошел самый массовый, это бывшие менты были. Да, я пойду в криминал. Уздоўж вакол людзей ходзяць супрацоўнікі АМАПу. Людзей уже папярэдзілі, што акцыя не дазволеная, дазвол у горадзе не даюць ужо пачынаючы з 2009 года, ні разу не далі дазвол. Прычына, якую тлумачаць чыноўнікі, ў тым, што арганізатары не атрымалі папярэднія узгаднення з пажарнымі службамі, з супрацоўнікамі міліцыі і з хуткай дапамогай, а гэтыя службы не пагаджаюцца падпісваць паперы, пакуль не будзе дазволу ад уладаў. У выніку атрымліваецца такое замкнёнае кола, і у людзей проста няма магчымасці рэалізаваць свае канстытуцыйныя правы. Сюды ўжо на плошчу да людзей падыходзяць супрацоўнікі АМАП. Мы паспрабуем падысці бліжэй і паглядзець, што ж. Іх становіцца ўсё болей. Я прынамсі бачу пакуль 6 чалавек, яны пачынаюць чапляцца да людзей і паціху адводзіць людзей, правяраць, што знаходзіцца ў торбах, відаць. Аднаго чалавека выводзяць з плошчы, але гэты чалавек, ніхто іншы на гэта ніяк не рэагуе. Усе астатнія людзі як стаялі, так і стаяць тут на плошчы. А я нагадаю, мы знаходзімся ў Віцебску на плошчы Перамогі. Тут адбываецца святкаванне Дня Волі. 99 гадоў таму была трэцяй уставной граматай была абвешчана незалежнасць Беларускай Народнай Рэспублікі. Тады афіцыйнымі сімваламі сталі бел-чырвона-белы сцяг і герб Пагоня, а дзяржаўнай мовай была абвешчана беларуская мова. Зараз шмат хто кажа пра тое, што праз гэтыя 99 гадоў перад краінай паўстала зноў пагроза страты незалежнасці. І людзі, якія выходзяць, яны таксама выходзяць і адстойваюць вось гэтую самую незалежнасць нашай краіны. Гэтае свята ў гэтым годзе азмрочанае, і напярэдадні прайшло вялікая колькасць затрыманняў, затрымлівалі актывістаў па ўсёй краіне, затрымлівалі палітычных лідараў, затрымлівалі журналістаў і не давалі здзяйсняць сваю дзейнасць. Вельмі жорстка абыходзіліся з журналістамі менавіта нашага каналу, тэлеканалу Белсат. Але мы ўсё яшчэ будзем, нягледзячы на вось гэтае затрыманне, працягваць весці матэрыял. І зараз паспрабуем падысці да людзей і паслухаць, пра што яны гавораць. Не, так тут же попутников простей. Вот тут истине не там, а там. Конечно. Каждая прямая Обов'язково дякую. Добренько. Добренько, обов'язково. Обов'язково. Дякую. Пакуль што ніхто не праяўляе ніякіх лозунгаў. Чакайце, это вы у меня пытаете? А я у вас Февраля, и теперь, Дякую. конечно. Тое, што 26-го у дзень Чарнобыля, у гэты судны дзень мы павінны сабрацца каля крыжа, это нават ніякіх сумневаў. Конечно. Это нават ніякіх Я сам с той сумневаў. зоны тоже. Ну, вось бачыце, ну і моя радзіма, яна пад той зонай. Ну, Пакуль што людзі проста паміж сабой размаўляюць. Этот раз, в прошлый раз. Як бы ніхто нават не выказваецца, і нават людзі не ведаюць, што будзе далей, ці пойдуць усё ж такі да помніка Караткевіча. А зараз паспрабуем паразмаўляць з людзьмі, якія прыйшлі сюды. Добры дзень. Распавядзіце, вот сёння тут папярэдзілі, што акцыя не дазволена, могуць затрымліваць. Чаму вы сюды прыйшлі? Ці гатовы вы да такіх дзеянняў? До чего мы готовы? Ну, потому что мы пришли, потому что уже терпение наше кончилось. Ну, сколько можно? Сколько можно терпеть все это? А што канкрэтна вас не задавальняе? Во-первых, работы нет. Во-вторых, зарплаты маленькие. Что еще? Я считаю, допустим, пенсионер, сколько у нас работает пенсионеров? Я понимаю, что они не от хорошей жизни работают, но, однако, они бы могли уступить место молодым. Пускай бы уже молодые работали, а мы уже как-нибудь на эту пенсию, хоть она маленькая, но как бы-то жили, потому что мы еще помогаем и детям с этой пенсией. Это вообще прожить-то невозможно. А як вы лічыце, чаму сёння прыйшло не так шмат людзей? Ну, чего? Я думаю, что боятся люди уже. потому что ничего как-то не решается, хоть и прошли митинги. Что где-то что-то решилось, ничего не решилось. А што неабходна рабіць далей? Зноў выходзіць ці штосьці іншае, што? Ну, я считаю, наше правительство все-таки должно что-то делать. Надо как-то реагировать на все это. Ну, что это за жизнь? Ну, не просто так. Мы же вообще терпеливые. Терпение, наверное, кончилось. Дзякуй вялікі. Людзі кажуць, што беларускі народ цярпелівы, але ўжо цярпенне скончылася. Тут кажуць, што заводы, прадпрыемствы, якія ў Віцебску ёсць, развальваюцца. Насамрэч у Віцебску вельмі шмат прадпрыемстваў. Либо умирать молча, либо бороться с этим. В любом случае. Они запугивают народ. Это все бесполезно. Добрый день. Все равно, здравствуйте. Все равно народ будет выходить, потому что некуда ему деваться, некуда. Иначе умрем с голода. Вот и все. И не надо говорить, что кто-то раскачивает лодку. Кроме самого президента, у нас лодку никто не раскачивает. Только он народ провоцирует на вот эти выходы, выступления наши. Вот и все. И не надо так с народом, потому что нас просто оскорбляют во всем. Унизили до рабского состояния, довели и даже слова не дают сказать. Ну, посадят, ну пусть они всех садят. Ну, что от этого изменится? Ничего не изменится. И власти этой конец скоро в любом случае. Спасибо. У Віцебску вялікая колькасць прадпрыемстваў. І што, і тут няма працоўных месцаў? Все закрыто совершенно. То же самое и в колхозах. Сокращается. Вот я живу в Суйково, у меня ферма закрывается. Все, нету нигде работы вообще совершенно. Дворника нет, грузчика нет, сторожа нет, сантехника нет, рабочих специальностей нет, за минимальную. Нет вообще. Совершенно. Парикмахерские надо, что у нас парикмахерских на каждом углу. Так, прабачце, я пераб'ю вас. Я зараз бачу, што людзі пачынаюць сыходзіць. Я так разумею, што пачаўся ўжо марш. Мы зараз хутка паспрабуем перайсці на пачатак калоны. Не-не-не, идут шествие по улице Ленина. Зараз адбываецца шэсце па вуліцы Леніна да помніка Уладзіміру Караткевічу. Мы паспрабуем з самага пачатку калоны паказаць, колькі ўсяго ідзе людзей. Гэта адна з асноўных вуліцаў горада. Будзем праходзіць праз гістарычны цэнтр. А я нагадаю, гэта прамая трансляцыя тэлеканалу Белсат. Мы знаходзімся ў Віцебску і зараз рушым з плошчы Перамогі па вуліцы Леніна. Тут адбываецца святкаванне Дня волі. На плошчы вельмі гучна гучыць музыка. Відаць, дзеля таго, каб людзі проста не чулі адзін аднаго. Таму што ніхто не мог ведаць загадзя, колькі людзей сёння прыйдзе сюды. Пакуль што каля светлафору людзі збіраюцца, усе, хто быў на плошчы, і разам будуць ісці па вуліцы Леніна. Пойдем. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве! Почитай. Кстати, давайте а где сходим? А там клетки купили. На три клетки. Пойдем. А где мы перейдем? Давайте перейдем, пойдем. Пакуль што арганізатары не вырашылі, па якім баку ісці, таму што яшчэ хочуць набыць кветкі. Ўсё ж такі гэта сённяшні дзень, гэта свята, дзень волі. І таму хочуць арганізатары па дарозе яшчэ набыць кветкі, каб укласці іх да помнікаў. А я нагадваю, гэта прамая трансляцыя тэлеканалу Белсат. Мы знаходзімся ў Віцебску, выходзім на вуліцу Леніна. Тут зараз адбываецца святочны марш. Людзі святкуюць такім чынам дзень волі. У гэтым годзе дзень волі азмрочаны вельмі моцным ціскам, вялікімі затрыманнямі, ціскам на актывістаў, на лідараў, на журналістаў, усіх, хто мог нейкім чынам заклікаць людзей выходзіць на плошчы. У выніку грамадзяне, якія выходзяць, вельмі часта не ведаюць, што рабіць, што на плошчах, чаго патрабаваць. Но пакуль што людзі крычаць «Жыве Беларусь», машыны, якія праязджаюць, сігналяць, гэта значыць падтрымліваюць тых, хто ідзе. Калона невялікая, каля 100 чалавек. Добрый день. Добрый. Я вот, Татьяна Северинец заявляла про то, что сегодня будет яшчэ агучана рэзалюцыя. Яна ўжо агучана ці яшчэ гэта пазней будзе? Справа ў тым, што арганізатары сённяшняга мерапрыемства, іх няма, таму што іх заклікалі ў следчы камітэт, у РАУС, і они рыхтавалі эту рэзалюцыю. І таму рэзалюцыі сёння няма. Але я думаю, што тут все казалі пра тыя рэчы, якія былі ў рэзалюцыі, мы можам іх паўтарыць. Народ супраць ганебнага дэкрэта нумар 3. Народ супраць ганебнага закона о пенсійнай рэформе, тому што і так людям працы нема, заробкаў нема, а працягваць пенсійны ўзрост. Пенсійны ўзрост трэба працягваць тады, калі ў краіне высокі ўзровень жыцця. А прабачце, калі ў нас 56 гадоў сярэдні ўзрост жыцця мужчын, а ім кажуць, што вы выйдзеце ў 62 гады на пенсію, то это здзекі над людзьмі. Людзі за працу, людзі за годныя заробкі. Сёння галоўнае нават не дэкрэт нумар 3. Сёння галоўнае, чаго людзі патрабуюць. Дайце нам годную працу, дайце нам годныя заробкі, каб мы маглі пракарміцца самі, каб мы маглі пракарміць сваіх дзяцей. Всё, больш нічога людзі не патрабуюць. І, в принципе, то, что я сказал, я як чалавек, які, так сказать, больш-менш ведаю, што там атрымлівалася. Вот это основные лозунги. И, конечно, самый главный лозунг — это за незалежную Беларусь, потому что это наш самый великий клопот. Мы хотим жить в вольной, незалежной Беларуси. Скажите, а кого докладно выкликали у следчий комитет? Выкликали Смоликова, выкликали Горового, я ведаю, выкликали Державцева. Сегодня я з раніцы быў. Вы были там. А что с вами, про что с вами там гутарили? Про жыццё. Не, я думаю, что меня выкликали, просто они думали, что я собираюсь в Менск. А что ехать в Менск? Тут у нас свои в Витебску проблемы. Мы тут живем, мы тут будем казать про свое жыццё. Что нам в Менск? Менск великий. Минчане сберутся сами и скажут, что они думают. Дзякуй вялікі. Можете яшчэ прадставіцца? Христофор Желяпов. Дзякуй вялікі. А я нагадваю, гэта прамая трансляцыя тэлеканалу Белсат. Мы ідзем па плошчы Леніна. Людзі ідуць з бела-чырвона-белымі сцягамі, крычаць «Жыве Беларусь!». Сюды прыйшлі людзі, якія святкуюць Дзень волі, але таксама пратэстуюць супраць дзеяння ўлады, супраць дэкрэту нумар 3. Калі на пачатку ўсе гэтыя пратэсты, якія пачаліся Былі сацыяльныя, мелі эканамічны характар, то паступова яны становяцца палітычнымі, і часцей за ўсё лозунгамі ў людзей становяцца «сыходзь». Людзі патрабуюць зменаў улады. Зараз будзе бачна, я так разумею, колькі людзей ідзе ў калоне, таму што мы спускаемся з горачкі. Павінна быць добра бачна. Мы паспрабуем паказаць вам усіх людзей, якія ідуць і святкуюць сённяшняе свята. Тут людзі рознага ўзросту, рознага сацыяльнага становішча. І ўсе гэтыя людзі, якія не задаволены дзеяннямі сённяшніх уладаў. Так, гэта прамая трансляцыя тэлеканалу Белсат. Распавядзіце, чаму сёння прыйшлі вы сюды? Но дело в том, что я Кузьмин Вадим Николаевич, подполковник запаса, я постоянно в Витебске участвую в выборах, в местные советы, в палату от представителей. Я могу вам сказать, заявить, что пока такие у нас будут нечестные выборы, такая фальсификация идет, такое давление, у нас ничего не поменяется. Те же депутаты, разве мы видим, хоть один бы пришел бы, он бы меня уговорил бы, сказал, не надо идти или что-то еще. Их же нету. Пока вот именно идеологические отделы, вот эти БРСМы, которые идет такое вот нечестное выборы, и, соответственно, люди попадают туда случайные, которые обслуживают власть. Как кучка царь сидит, и вокруг него свита. Они выполняют любую его работу. А давайце, вот вы сказалі, што вы падпалкоўнік запасу. Давайце з вамі паразмаўляем пра дзеянні сілавых структураў. Тое, як абыходзяцца з удзельнікамі гэтых акцыяў, на ваша меркаванне, на вашу ацэнку. В смысле? Тое, як сілавыя структуры падаўляюць. Нет, так дело в том, что посмотрите, если и так вот я Министерство обороны, я в советской армии, да, кончил военно-политическую академию, вот, своих взглядов не поменял. Сюда я пришел именно как гражданин. Мне, как говорится, да, вот где какой-то протест. Но дело в том, что подойдите, объясните, поговорите мне, а не запугивание. Вот, к примеру, я могу перечислить Витебский. Вот у нас первое место в мире по силовым структурам. Пожалуйста, в Витебске 3 РОВД, 3 департамента охраны, полк патрульно-постовой службы, ОМОН, КГБ, Следственный комитет, 2 прокуратуры, 5 судов, 3 налоговых, комитет государственного контроля, 2, криминалистические, это следственные экспертизы. Затем Типа у нас трудно это всё. полк патрульно-постовой службы, полк, внутренние войска, охранные войска, охранный СИЗО. Сейчас вот приделали отдел по принудительному исполнению наказаний. Представляете, сколько людей? Им же надо дать работу, а работа какая? Пугать, арестовывать и штрафовать. Вот и все. А теперь я перечислю, вот сколько я вам перечислял. А теперь давайте я перечислю у нас заводы. Витязь лежит. Какие еще заводы? В ЗЭП все. Сколько? Даже 5 пальцев. А сколько вам перечислял силовых структур? Сапраўды, Спецы. заводаў у Віцебску як бы, Да не строится, а где же досыць, работаешь? але Вот самое, тыя, якія да. раней былі вядомыя. Работы нету. Дело в том, что да. И вот самое, что интересно, я не знаю, но говорят всем выдающимся руководителям, которые наверху, у них, говорит, они друг другу дарят книжки Чиполлино, Джанни Родари. Они в золотом переплете, они там читают. Какой же еще налог лучше придумать? Там, понимаете, еще на 10 лет налогов, если умно читать. И говорят, даже наверх там послали книжку Джанни Родари в золотом переплете, что, говорит, еще если есть работать. Целое большое министерство над этим работает. Поэтому поборы и налоги будут повышаться. Нам щас запретили, щас березовый сок будет. Помните песню «Березовый сок»? А щас, говорят, тоже нельзя вроде бы собирать. Если с 3-литровой банкой тебя поймают в лесу, тебе скажут, это в промышленных масштабах. Понимаете, банка или стакан, тут же неизвестно. Рыбалка вся платная. На грибы и ягоды тоже у нас налоги. Поэтому, ну, когда вот смотришь, открываешь страничку, смотришь, что витебская милиция, какие покупает себе дорогие машины, какая мебель, да, какие они покупают кухни, автобусы. И понимаете, что становится очень интересно. Вот после выборов, как говорится, так как я оппозиционный депутат, мы шли с Татьяной Севериной, с Леной Шабуней, там всех нас, конечно, мы прошли через суды. Вот. И что самое интересное, у меня был самый красивый подъезд в Беларуси, великолепный, на улице Короткевича, дом 18, корпус 1. И когда начальник милиции не смог просто найти воров, которые вот украли у меня рога, и он написал письмо, и МЧС заставила мне все снять, все убрать, ковры убрать, это, говорит, нету сертификата, убрать книжки, шторы, и именно вот такая маленькая место. Поэтому уничтожили красоту. Но дело в том, что когда я хожу в горисполком, там лежат ковровые дорожки, не требуют сертификата, а вдруг он пожароопасный. Аквариум нельзя, а вдруг пожарник порежется. В общем, все нельзя, все запрещено. Поэтому, когда у нас есть силовые структуры, они не умеют печь блины, они не умеют, как говорится, ну, хлеб выращивать. У них только что? Наручники, дубинка и охрана тех, кто находится. Я говорю, читайте Чиполлино, смотрите мультики и увидите нашу независимую. Дзякуй вам вялікі. А я нагадаю, гэта прамая трансляцыя тэлеканалу Белсат. Зараз мы ідзем па вуліцы Леніна ў Віцебску, праходзім побач з амфітэатрам. Калона ідзе, якая святкуе Дзень Волі, яе суправаджаюць супрацоўнікі міліцыі на аўтамабілі. Аўтамабіль увесь час едзе з такой жа хуткасцю, як ідзе калона. І мы пастараемся зараз прайсці на пачатак гэтай калоны. Людзі расцягнуліся, так як ходнікі тут досыць вузкія, і таму расцягнутая калона пакуль што вельмі вялікая. Вельмі шмат таксама па іншы бок дарогі знаходзіцца супрацоўнікаў у цывільным, якія здымаюць і фіксуюць усё на відэакамеры. Пакуль мы ідзем на пачатак калоны, я нагадаю, што сёння а 12 гадзіне таксама святкаванне Дня Волі распачалося у Горадні, Берасці і у Віцебску. Гомель таксама а 12 гадзіне распачаў, а ў Менску ўсё павінна пачацца а другой гадзіне каля Акадэміі навук. На кожнай з акцый працуюць журналісты тэлеканалу Белсат. Мы будзем паказваць, перадаваць усю інфармацыю, якая адбываецца на гэтых акцыях. І ўсё гэта можна знайсці на нашым сайце belsat.eu. Калона падышла да светлафора. Людзі зараз збіраюцца, пакуль чакаюць светлафора. І потым рушаць далей. Ужо хутка мы трапляем у гістарычны цэнтр. Віцебск — адзін з самых старых гарадоў у Беларусі. Тут зараз у Віцебску насельніцтва складае каля 370 тысяч чалавек. Нас таксама суправаджаюць супрацоўнікі ДАІ нас суправаджаюць на нашу калону, і на светлафорах, на ўсіх светлафорах яны знаходзяцца ды кантралююць. Зараз будзем глядзець, наколькі яны сапраўды кантралююць тое, што адбываецца. Вось ўжо зялёнае святло, і калона рушыць далей, уваходзіць у гістарычны цэнтр Віцебска. Людзі скандуюць: «Жыве Беларусь!» Милиция с народом! Людзі крычаць: «Міліцыя з народам» і «Ганьба». А зараз мы паспрабуем паразмаўляць з удзельнікамі шэсця. Добры дзень. Добрый. Можаце прадставіцца? Леонид Автухов. Распавядзіце, які сэнс выходзіць на вось гэтыя акцыі? Вы зараз святкуеце ці пратэстуеце? Мы ўсё разам робім, пратэстуем і святкуем. Сёння вялікае свята для беларускага народа, 99-я гадавіна аднаўлення незалежнасці краіны. Таму трэба святкаваць. Як вы лічыце, чаму сёння не шмат людзей сабралася ў Віцебску? Я лічу, вы не бачылі мінулыя акцыі. Я лічу, што гэта дужа шмат. Конечно, дзякуючы супрацоўнікам розных структур сілавых іх пабольшала. Но яны далучаюцца да народа, яны далучаюцца да беларушчыны. Сёння цудоўнейшая акцыя. Такой акцыі даўно я не бачыў у горадзе Віцебску. Ну, 25-го сколько было людей? Нет, 25 зусім іншая акцыя. Вось ужо кветкі з'явіліся ва ўдзельнікаў шэсця. Гэтыя кветкі нясуць. Кветкі нясуць да помніка Уладзіміра Караткевічу. І зараз прыблізна 150 чалавек знаходзіцца ў калоне, якая рушыць па вуліцы Леніна. Асноўная вуліца ў горадзе. І тут адбываецца святкаванне Дня волі. Вось мы бачым машыну супрацоўнікаў міліцыі, іх вельмі шмат. Такіх машын, яны суправаджаюць усю калону. І ўвесь час едуць па дарозе, некаторыя з хуткасцю калоны, некаторыя абганяюць. Але ўвесь час новыя і новыя машыны едуць. Магчыма, гэта таксама адзін з момантаў застрашэння, каб людзі проста пабаяліся і разышліся. Вы згодныя, так? Да, запугали людей. А як вы лічыце, для чаго вы такім жорсткім? Таму што вот гэтыя затрыманні, якія адбываюцца, тут жа мэта не затрымаць, а менавіта напалохаць, я так разумею, людзей. Чаму так жорстка гэта ўсё паказваюць? В первую очередь потому, что они сами боятся. Они боятся народ. Поэтому они бросают все силы этих цепных псов, как я их называю, чтобы они уничтожали, сажали, ломали руки, за волосы людей, девушек тягали, запугивали людей. Но люди уже не боятся, отбоялись свое. Удзельнікі святкавання кажуць, што людзі ўжо не баяцца. О, чуйте, ну что вы так, такая акция. Зараз паспрабуем паказаць, колькі ўсяго ўдзельнікаў. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Людзі крычаць: «Жыве Беларусь!» І кажуць, што калі ўлічыць, як абыходзяцца апошнім часам, як застрашаюць людзей, то для Віцебска нават гэтыя каля 150-200 чалавек гэта ўжо шмат. Людзі ўсё яшчэ далучаюцца да калоны, прыходзяць з кветкамі і такім чынам святкуюць Дзень волі. Дзень, калі наша краіна, краіна Беларусь, стала незалежнай. Добры дзень. Добрый день. Прамая трансляцыя тэлеканалу Белсат. Распавядзіце, чаму вы прыйшлі сёння з кветкамі? Па-першае, сёння свята. У 18 годзе 25 сакавіка было абвешчана у першы раз незалежнасць Беларусі. Потым бальшавікі яе знішчылі. І зараз улады так не хочуць прызнаваць гэта свята за свята. А людзі ведаюць пра гэта і зразумела, гэта свята у сэрцы. І таму і людзі ў гэты дзень святкуюць і прыходзяць да помнікаў, да святых помнікаў, да нашых людзей, якія былі, ну, якія, ну, будзем так, вялікія нашы людзі, беларусы, прыходзяць да помнікаў і складаюць кветкі і святкуюць. Сёння свята. Са святам вас! Дзякуй вялікі. А зараз мы падышлі, калона падышла да помніка князя Альгерда. І зараз мы паспрабуем даць вам паслухаць выступленне. Моцную, незалежную Беларусь, Беларусь квітнеючую, Беларусь, якая будзе сябраваць з усімі сваімі суседзямі, Беларусь, якая будзе сябрам усіх, хто захоча з ёй сябраваць. Но мы не дадзім нікому, як кажуць, пасягаць на нашу краіну, на наш лёс, на наша жыццё, на нашых дзяцей. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! А я нагадваю, мы знаходзімся каля помніка вялікага князя Альгерда. Сюды ускладаюць кветкі. Знаходзімся ў гістарычным цэнтры горада. Зараз мы накіроўваемся. Гэта, я нагадваю, Віцебск. Тут адбываецца святкаванне Дня волі. І гэта прамая трансляцыя тэлеканалу Белсат. А зараз мы накіроўваемся далей па вуліцы Леніна да наступнага помніка. На акцыю прыйшло шмат людзей з бел-чырвона-белымі сцягамі, са стужачкамі бел-чырвона-белымі на рукавах, а таксама з кветкамі бел-чырвона-белыя, якія ўскладаюць да помнікаў. Настрой, нягледзячы на тое, што свята азмрочанае падзеямі страшнымі, ціскам з боку ўладаў, настрой у людзей вельмі добры, людзі усміхаюцца. Я хочу знать, чей флаг площади, якого государства? Нет, это не государство. Российский державный, российский. Пошли, пошли. Тут зараз адбываецца спрэчка з людзьмі, якія ідуць па гэтай вуліцы. Яны кажуць, што гэта не дзяржаўны сцяг. Удзельнікі акцыі даводзяць, што гэта нацыянальны сцяг. Менавіта бел-чырвона-белы сцяг быў прыняты 99 гадоў таму як дзяржаўны сімвал Беларускай Народнай Рэспублікі. І менавіта таму людзі і нясуць гэтыя сцягі, як гэта таксама своеасаблівы сімвал незалежнасці Беларусі. А мы пакуль што ідзем, толькі што ўсклалі кветкі каля помніка Альгерду князю, зараз ідзем да помніка Васіля Быкава. А ўжо ад гэтага помніка пойдзем да помніка Уладзіміру Караткевічу. Триколор. И триколор у них был. Триколор, ну, я Калона ідзе праз сам гістарычны цэнтр. Людзі крычаць: «Жыве Беларусь!» Мы ідзем зараз па вуліцы Суворава у Віцебску. Гэта гістарычны цэнтр. Горада, і тут адбываецца святкаванне Дня Волі. Вось зараз калона падышла да помніка Васілю Быкаву. Может, кто хочет что сказать? Мы каля памятнай дошки Василю Быкову. Памятная дошка, на якой напісана: ў гэтым будынку з 39 па 40 год вучыўся народны пісьменнік Беларусі Васіль Быкаў. Людзі ускладаюць кветкі каля помніка, бел-чырвона-белыя кветкі. Вельмі много писал белорусов и заўсёды выказывал свои думкі, што Беларусь незалежнай еўрапейскай краінай. Беларусь у Европу! Жыве Беларусь! Жыве! Нам не надо. А у нас что хорошего есть? Одну ветку надо было ставить. Ну, бел, чырвона-бел. Толькі што людзі ўсклалі кветкі помніку Васіля Быкава, і зараз ідзем далей да помніка Уладзіміра Караткевіча. А я нагадваю, мы знаходзімся ў Віцебску, гэта прамая трансляцыя тэлеканала Белсат. Тут у Віцебску адбываецца святкаванне Дня Волі. У Менску а другой гадзіне мусіць распачацца святкаванне на Акадэміі навук. Мы будзем паведамляць пра ўсё, што адбываецца у розных гарадах. А 12 гадзіне, нагадаю, сёння распачаліся ўжо святкаванні у Гомлі, Горадні, Берасці і Віцебску, а ў Менску пачнуць а другой гадзіне. А можно поинтересоваться, что он на предыдущем памятнике говорил? А ничего, то что Альберт, по-моему, был основателем города, когда он был у власти, там что такое. Было все хорошо. Вам мало Украины? Вы хотите такое же в Беларуси сделать? Добрый день. Чем Добрый вы недовольны? день. Чему вы кричите? Я кричу то, что свободу обычно требуют те, которые требуют беззакония, творят. Понимаешь? А вам что не? А мне все нормально. У нас прекрасная страна, у нас хороший сосед Россия. А вот это мы уже проходили в 90-е годы. Понимаешь? И мы уже видели, чего это стоит. Разрушили всю Украину, всю страну. Вось мы бачым, што ёсць незадаволеныя людзі, якія выказваюць нават агрэсію адносна тых, хто ідзе і святкуе Дзень Волі. І гэтыя людзі падтрымліваюць Расею. Яны лічаць, што Расея тут побач. Сапраўды, Віцебск знаходзіцца вельмі блізка ад мяжы. Вось толькі што Расея можа зрабіць з Беларуссю. Менавіта незалежнасць ад Расійскай імперыі і дабілася ў 99 гадоў таму Беларусь. Зараз перад краінай стаіць пагроза страты суверэнітэту. Шмат хто пра гэта гаворыць з аналітыкаў, з палітыкаў. І людзі, якія прыйшлі сюды на акцыю, таксама выступаюць за тое, каб Беларусь заўжды была незалежнай краінай. І наступны год, калі ўжо будзе стагоддзе БНР, стагоддзе незалежнасці Беларусі, каб Беларусь сапраўды была незалежнай. Такія патрабаванні выказваюць шмат хто з удзельнікаў падобных маршаў, акцыяў. А я нагадваю, гэта Віцебск. Мы ідзем і асвятляем тое, што адбываецца. У цэнтры, гістарычным цэнтры горада Віцебска. Людзі зараз ідуць ускладваць кветкі беларускім пісьменнікам. Толькі што усклалі кветкі каля помніка Васіля Быкава, і зараз ідзем да Уладзіміра Караткевіча. Добры дзень. Добры дзень. Не. Людзі баяцца. Я паспрабавала паразмаўляць з моладдзю. Вельмі часта проста менавіта маладых людзей, якія з'яўляюцца студэнтамі, навучэнцамі, запужваюць, што праз удзел у такіх мерапрыемствах яны могуць згубіць месца вучобы. Магчыма, таму людзі і баяцца размаўляць. Але ўсё ж не пабаяліся прыйсці сюды. Добры дзень. Добры. Распавядзіце, чаму вы сёння сюды прыйшлі? За новае жыццё. Няма работы. І у мяне высшая адукацыя. Я, можно, буду говорить на русском, потому что, как бы, хотя я знаю белорусский, но тяжело сразу переключиться. У меня высшее образование. Я закончила институт с красным дипломом, 25 лет отработала. И наша организация работает один день в неделю. Нет работы, нет возможности где-то устроиться в таком возрасте уже, как бы, можно найти работу на 120 рублей, 200, но жить на эти деньги невозможно. Поэтому я пришла сюда. Як вы лічыце, вот людзі выходзяць ужо не першы раз у Віцебску, вельмі шмат людзей выйшла 26 лютага, 19 лютага таксама людзі выходзілі. І што вот далей? Улады неяк рэагуюць на гэта? Ну, улада рэагуе. Людей запугали. Видите, насколько меньше стало народу сегодня по сравнению с тем, как было 26-го. Вот. Поэтому, видно, какая-то реакция есть. Конечно, получается, что это не та реакция, которая должна быть. Вот. А што трэба рабіць, каб была тая рэакцыя, якая і патрэбна? Здесь народ не против того, чтобы поменять там, ну, власть или что. Пусть эта власть что-то меняет. Пусть она обеспечивает работу экономики. Основное, чтобы работала экономика. Если начнут работать заводы, фабрики, то у людей будет достойная зарплата, и никто не будет выходить на улицу. Это однозначно. Вот. Поэтому все, как говорится, на стороне власти все козыри. Она должна принять. Ведь во всем мире существует такая практика, что нету плохих рабочих, есть плохие директора. И в Японии, и везде первым делом увольняют председателя компании, а потом уже рабочих. Поэтому надо начинать с руководства. И не только, может, высшего руководства, но менять руководство на местах, других ставить руководителей местной власти. Ну, что-то менять в этом направлении. Потому что похоже, что старая система, старые руководители, они уже, ну, можно сказать, доруководились, наверное. Дзякуй вялікі. Я нагадваю, гэта прамая трансляцыя тэлеканалу Белсат. Мы размаўляем з людзьмі і бачым, што асноўнае, што з-за чаго людзі прыйшлі сюды, гэта незадаволенасць эканамічным і сацыяльным станам, у якім апынулася наша краіна. Але шмат хто баіцца выказвацца негатыўна адносна вышэйшых кіраўнікоў і проста патрабуюць, каб кіраўніцтва штосьці зрабіла, каб не адбылася вось гэта эканамічная ды сацыяльная катастрофа, на мяжы да якой стаіць сёння Беларусь. Добры дзень. Добры. Тэлеканал Белсат, прамая Я ведаю. трансляцыя. Хацела запытаць, вот, сёння ўжо папярэдзілі, што тых, хто не разыдзецца, так як акцыя Не чула. не дазволена, могуць затрымліваць. Вы апранулі на сябе бел-чырвона-белы сцяг, а гэта Вельмі часта здараецца, што менавіта на яго рэагуюць супрацоўнікі. Ці не баіцеся вы яго вот апранаць? Я не Чаму? боюсь. Сегодня день воли, трэба отстаивать свои правы, трэба показать, что мы нация, что у нас есть своя история, своя культура, и что мы все-таки народ, які за такие, ну, не будзе падпарадкоўвацца абсурдным указам, абсурдным законам. Не будзе працаваць за рабскую зарплату, калі ўжо не то, што існаваць уже ўвогуле немагчыма. Трываць тое, што адбываецца ў краіне, і то, як збіваюць, захопліваюць людзей, калі назірала, як у Магілёве, як у Менску хлопцам, для мяне это вельмі цяжкае было відовішча, калі хлопцаў затрымлівалі ў Менску. Ну, я чалавек, які балее душой за Беларусь, мне цяжка гэта ўсё назіраць. А можете прадставіцца яшчэ? Алена Каваленко. Дзякуй вялікі. Вось мы бачым, што на акцыю ў Віцебску прыйшлі людзі з бел-чырвона-белымі сцягамі, яны не баяцца. Менавіта 99 гадоў таму, калі была прынята трэцяя ўстаўная грамата, была прынята незалежнасць Беларускай Народнай Рэспублікі. Бел-чырвона-белы сцяг і герб Пагоня сталі нацыянальнымі дзяржаўнымі сімваламі краіны. Сёння людзям, якія іх апранаюць, вельмі часта падвяргаюцца рызыцы быць затрыманымі, калі ўлічваць апошнія дні, падрыхтоўку да вулічных гэтых акцыяў, то менавіта часцей за ўсё актывістаў альбо людзей, якія праяўляюць нейкім чынам сваю грамадзянскую пазіцыю, затрымліваюць. Но гэта не перашкаджае жыхарам Віцебску выходзіць на плошчу і несці нацыянальныя сімвалы. Мы працягваем ісці па галоўнай вуліцы горада Віцебска, вуліца Леніна. Аўтамабілі сігналяць у знак таго, што падтрымліваюць калону. Таксама калону суправаджаюць супрацоўнікі міліцыі. Машыны супрацоўнікаў міліцыі стаяць і ў дварах уздоўж вуліцы Леніна. І мы ідзем да помніка Уладзіміра Караткевіча, каб ускласці кветкі. Зараз мы спрабуем праз вузкія ходнікі прайсці на пачатак калоны. На кожным скрыжаванні стаяць супрацоўнікі ДАІ. Людзі крычаць: «Жыве Беларусь!» Досталось меченые люди. Вот. Пойдем сюда. Добры дзень. Скажыце, вы зараз навучэнцы ці ўжо працуеце? Ці... Працуем. Працуеце? Ці не страшна было выходзіць Страшно. сёння на акцыю? Страшно. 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 А ці былі нейкія пагрозы з боку там, на працы, напрыклад, ці, можа быць, вашым знаёмым наконт таго, выйдзеце ці не выйдзеце на падобныя акцыі? Было штосьці, не? Нет, такого не было. Знакомым ничего, ни нам ничего. Будем А что бояться его, грубо говоря? Если постоянно бояться, то, ну, люди и так боялись столько времени, столько долго не выходили, ничего. А сейчас начали выходить, как бы перестали бояться. Горкой стало, на Белсаке стало горкой. Я же в тот раз тоже стала так, нормально. Ну, в Варшаву поедешь учиться, тогда там как квартиру дали. Блин, где это? Вы бы лучше подошли, там стоят милиционеры, бы там что-то. Не, вы не кстати. Гэта прамая трансляцыя тэлеканалу Белсат, Я а знаю. міліцыянты, дзе вы іх бачылі, колькі? Яны суправаджаюць? Два мы их бачили, они в наушниках, ну, двое в наушниках. На камеру снимают. На камеру один снимает, а второй просто в наушниках. Калону суправаджаюць супрацоўнікі міліцыі, гэта таксама адна з мераў ціску, метадаў ціску на удзельнікаў. Ну і вось я папрашу зараз камеру паказаць таксама, што супрацоўнікі ДАІ, напрыклад, стаяць проста на ўсіх скрыжаваннях. Машыны як едуць уздоўж людзей, так і стаяць паўсюль у дварах, нам сігналяць. Пакуль што супрацоўнікі ДАІ не даюць магчымасці другой частцы калоны перайсці. У выніку калона раздзялілася, адна частка прайшла, другую пусцілі па іншых ходніках насупраць. Ужо вельмі блізка знаходзімся каля помніка Караткевіча, да якога накіроўваемся. Там мусіць адбыцца святочны мітынг. А я нагадваю, гэта прамая трансляцыя тэлеканалу Белсат. Мы знаходзімся ў Віцебску, дзе адбываецца святкаванне Дня волі. Людзі сабраліся а 12 гадзіне на плошчы Перамогі і па вуліцы Леніна прайшлі да помніка Уладзіміру Караткевічу. Па дарозе ўскладалі кветкі каля помніка вялікага князя Альгерда і помніка Васіля Быкава. А зараз ужо падыходзім да помніка Уладзіміру Караткевічу. Як бачым, людзі ідуць па два бакі дарогі, таму што іх раздзялілі супрацоўнікі ДАІ. Зараз па пешаходным пераходзе другая частка калоны далучыцца, і мы падымаемся да помніка Уладзіміра Караткевіча ў Віцебску. Таксама акцыю здымае дрон. Пакуль што мы дакладна не можам сцвярджаць, ён належыць журналістам альбо супрацоўнікам, якія фіксуюць усё, што тут адбываецца. Але тых, хто менавіта фіксуе усіх людзей, супрацоўнікаў у цывільным, тут вельмі шмат. Вось зараз ужо людзі пачынаюць станавіцца каля помніка Уладзіміру Караткевічу, і тут мусіць адбыцца святочны мітынг. Мы господарства! Я, калі ехаў з гарадка ў Віцебск на Дзень волі, прыйшоў на плошчу Перамогі і засумаваў, таму што былі адны людзі ў цывільным. Яны аднолькавыя на патвары. Але потым з'явіўся народ. І сёння дайшло до Уладзіміра Караткевіча народа дужа шмат для горада Віцебска. Вялікі вам дзякуй! Я становлюсь перед вами на колени. Слава нации! Жыве Беларусь! Жыве! Вораг будзе повержены! Жыве! Беларусь будзе ў Европе! Мы вернемся до своих сестры Польши, Литве. Мы живем в одной квартире. Нам только отчинить двери, а на дверях стоит банда. Банду геть! Мы прогоним банду и заживем счастливо у Европе, у вольной краине. Недолго засталось режиму, может месяц-два, самое великое год. Дякуй, дякуй вам, шановне господарство, дякуй. Живе Беларусь! Ён сам здохне, у яго ресурсаў не засталося. Засталіся адны ў цывільным з навушнікамі у вушах. Ну яны, калі карыта парожняе, разбягуцца. А застанецца беларускі народ. Уладзімір Караткевіч, Васіль Быкаў, Альгерд. Слава нацыі! Жыве Беларусь! Шаноўныя сябры, каля помніка Караткевічу мы мусім ведаць і ўспомніць, што ў беларусаў вельмі вялікая духоўная традыцыя. Уладзімір Караткевіч, як Васіль Быкаў, як Рыгор Барадулін, гэта нашы духоўныя айцы. Нам з Крамля, з Масквы кажуць, што няма беларускага народу, што гэта не народ, што гэта не дзяржава, што гэта не нацыя, што гэта не мова. Але ж мы ўсе ведаем, што калі па Маскве яшчэ бегалі куры па вуліцах, тут былі гарады, замкі, тут было Вялікае Княства Літоўскае. І адтуль ідуць карані беларусаў. І таму мы мусім казаць, што Беларусь — гэта вялікая духоўная нацыя. Гэта нацыя з вялікай гісторыяй. І мы шануем гэту гісторыю. Мы шануем носьбітаў гэтай гісторыі, гэтай духоўнасці. І то, што 120 гадоў Беларусь была пад Расійскай імперыяй, гэта яшчэ нічога не значыць. У 2018 годзе, 25 сакавіка, беларусы абвесцілі пра то, што яны хочуць узнавіць сваю краіну, і яны ўзнавілі. І яна зараз незалежная. І ўсё гэта дзякуючы тым, хто змагаўся за Беларусь, хто быў яе духоўнай апорай. Слава Беларусі, жыве Беларусь! Зараз Складаем кветкі. пачынаецца ўскладанне кветак да помніка Уладзіміру Караткевічу. Давайце пачынаць па-беларуску размаўляць. З гэтага пачнецца наша духоўнае адраджэнне. Калі ласка. Вот у вас. Между камней попробуй, будет хорошо. А так ветром сдует и всё. Между камней. Это еще не хутка. Пакуль еще какие-то... Мы просто хотим сказать, не надо лезть в нашу не надо лезть в нашу Есть наша страна, есть наша жизнь. Мы здесь А я нагадваю, мы знаходзімся ў Віцебску. Тут адбываецца святкаванне Дня волі. Людзі прыйшлі на плошчу Перамогі, адтуль калона прайшла па вуліцы Леніна. На акцыю прыйшло каля 150-200 чалавек, і ўсе разам гэтыя людзі прыйшлі да помніка Уладзіміру Караткевічу. Арганізатары кажуць, што тут вельмі мала было віцебскіх лідараў, якія падавалі заяўкі на правядзенне вось гэтага мерапрыемства. Яны не змаглі прыйсці сюды, так як зранку іх выклікалі ў следчы камітэт. Людзі, якія прыйшлі сюды, менавіта са святочным настроем сёння прыйшлі, прынеслі бела-чырвона-белыя сцягі, кветкі. Менавіта на гэтай сённяшняй акцыі патрабаванняў шмат не гучала, таму што тых арганізатараў, якія мусілі агучваць гэтыя патрабаванні, якраз Не было. Кажуць, людзі падказваюць, што яны зараз сядзяць у РАУСе. Людзі яшчэ пакуль не разыходзяцца, хаця мітынг ужо скончыўся. Мы яшчэ крыху пабудзем тут, паглядзім, што адбываецца. Справа ў тым, што у самым пачатку акцыі супрацоўнікі міліцыі папярэдзілі грамадзянаў, што акцыя не дазволеная, а гэта значыць, што кожнаму з удзельнікаў пагражаюць сотні арыштаў. На працягу ўсяго шэсця супрацоўнікі міліцыі суправаджалі, супрацоўнікі ДАІ суправаджалі калону. Ну і зараз будзем глядзець, што адбываецца далей, ці будуць нейкія затрыманні. Пакуль што ўсё выглядае спакойна, падчас шэсця нікога не затрымалі. Але большасць лідараў па ўсёй краіне ўжо затрыманыя напярэдадні. Кто? Не надо расписываться, народ уже расписался тем, что пришел сегодня. Без рук. Когда бумагу я подаю, мне надо было на кладбище Копти автобус. Я носила 750. Пакуль што людзі стаяць, не разыходзяцца. Мне говорили, что ты за 20 километров не дадут транспорт городского плана из городской ценой. Знаете, что это Дали, потому что это нарушение прав. Кладбище городское, и будьте любезны. И чтоб транспорт был такой же цены, как в городе. И я это вот это личные дела. У меня вон и бумаги лежат. По 750 несколько раз подписей носила. И добиться можно. Добры дзень, прамая трансляцыя тэлеканалу Белсат. Ці задаволеныя вы тым, што сёння адбылося, колькі людзей прыйшло? Даже этим задоволена. Ну, совсем без внимания вот это пропускать нельзя. Но и я бы хотела, чтобы это как-то фиксировалось и конкретизировалось, чего мы хотим, что мы не каких-то глупостей выходим, что вот этот указ возмутил вообще, и что он, оказывается, и не отменен, когда ему... Чтоб не было народного возмущения, я бы по-разумному его отменила. И дорабатывайте сколько хотите. Вы там знаете, как доработайте. А потом нам на обсуждение давать, возможно, и надо с кого-то брать. Но не из всех равны. Один миллиарды получает, ему 4 миллиона, а магазин у него по всем черт знает чего, а другой еле заработал на питание, ему тоже такой. Так глупости какие-то. Это же вообще издевательство. Так же нельзя. Дзякуй вялікі. Скажыце, а вы ці задаволеныя тым, што сёння адбывалася, колькі прыйшло людзей? Да, я не ждала, что будет столько людей. Очень довольна. Правильный указ. Но лодырь надо подстегнуть. Вот. А то, что я против соединения с Россией, да. Вот. Ну все. Некаторыя людзі, якія прыйшлі сюды, яны не выступаюць супраць дэкрэту нумар 3, але выступаюць супраць Расіі і магчымай пагрозы захопу Расіі. Зараз паспрабуем паразмаўляць яшчэ з арганізатарамі. Добры дзень, Я не распавядзіце. организатор, я такой же удзельнік, як і все, только з актыўнымі больше голосистый. Тады будзем размаўляць не з арганізатарам, а з актыўным удзельнікам сённяшняй акцыі. Распавядзіце, ці задаволены тым, што адбылося, як адбылося? Ну, як вам сказать, я і задаволены, і незадаволены. Я незадаволены тым, што улады вельмі моцна прэсавалі людзей, арганізатараў тых папярэдніх акцый. І таму сёння, калі б этого прессинга не было, калі б не было рэпрэсій, то мы бы сёння на плошчы убачылі зноўку тысячи, 2000 ці 3000 людзей. Першае. Но я задаволены, таму што, шчыра кажучы, я думаў, што прыйдзе на плошчу чалавек 10-15, як тых, традыцыйна ў Дзень волі выходзяць актывісты палітычных партый і структураў. Але ж, бачыце, было вельмі много народу. І самае галоўнае, што это не актыў палітычны, это ўвогуле не апазіцыйныя актывісты, нават не сябры каких-то там структур. Это просто люди, якія прыйшлі для того, каб выказаць, што ім ужо надакучыла жыць у такой ситуации. И справа ў тым, што вот гэтыя іхнія эканамічныя патрабаванні, і яны нармальна стасуюцца з таксама жаданнем. Жыць у незалежнай краіне з любоўю да Беларусі. То есть, калі все кажуць, что, мол, типа, белорусам все ровно, вот завтра придут россияне, они там, значит, будут моўчкі слухаць, я думаю, что нет. Люди адчуваюць, что это их краіна. Вось нават тыя, там, кто кажа, что а вот мы там не хочам у Европу, но они просто не разумеюць, пра што ідзе справа. Но они кажуць: мы хочам жыць в сваёй краіне, мы хочам тут добра жыць, мы хочам дабрабыту себе, сваім дзецям, і мы мусім это зрабіць, і мы мусім этого дамагацца. Но справа ў тым, что они еще не ведаюць, як это рабіць. І сёння я, как бы, так сказать, прапанаваў, каб людзі бралі свой лёс у свае рукі, таму што бачна, што ўлада сёння не готова ні на якія рэформы. То, что они зараз зрабілі, это показывает, что они не збіраюцца рабіць ніякіх палітычных рэформ. Ведаеце, ніякай адлігі не будзе ніякай лібералізацыі. Вось толькі чуть-чуть, так сказать, улада стала адчуваць нейкую пагрозу. Да, нават якая пагроза? Ніякой пагрозы не было. Люди вышли на вуліцу і сказали: мы хочам працы, заробкаў, хлеба і больш нічога. Они ж нічога іншага, они ж не казалі, што мы пойдзем там захапляць уладу ці што яшчэ. Они просто патрабуюць, улада мусіць забяспечыць людзям годнае жыццё. Она не забяспечыла. Люди про это кажуць, все. Но они не хочут этого разуметь, они не хочут это чуць. І таму я думаю, что рано ці поздно, так сказать, все это будзе паўтарацца і будзе взрастать вот этой хваля незадаволеных. Хотя я думаю, что на мітингах і на плошчах не вырашаецца пытанне рэформаў. Рэформы мусяць вырашацца працай людзей, каб они аб'ядноўваліся у суполкі, якія будуць дбаць за ту арганізацыю ці за то прадпрыемства, на яком яны працуюць. Калі они будуць абараняць свае правы, калі они не будуць даваць права кіраўнікам прадпрыемств, установ и так далее, и звальняць людей за то, что они там появились на площади, что еще. Вось. Калі люди самі адчуюць, что они гаспадары этой краіны, тады толькі пачнуцца рэформы, тады ўлада ўбачыць, что да, трэба с этими людьми размаўляць, трэба штосьці рабіць. А как рабіць рэформы? Ёсць тыя, хто ведае, як это рабіць. Галоўнае, каб сапраўды гэтыя рэформы адбываліся. Зараз мы яшчэ паспрабуем паказаць. Яшчэ не ўсе людзі разышліся, хаця ўжо большасць сышла. Пошли, пошли. Что вы меня, я хочу еще что люди Вось да нас яшчэ падыходзяць людзі, якія таксама хочуць Вы знаете, выказацца. вот у меня сосед, значит, и он так национальная политика не цікавіцца и наогул аполитичный человек. Але он сегодня хотел со мной сходить и поглядеть, что это такое, як это адбываецца. Прыйшоў до мяне раніцай, я па гарбатай яго пачаставаў, потым я говорю: ну, одеваемся, пойдем. И он вышел на улицу и в апошні момент сказал мне: не пойду. Я говорю: чаму? Ну что ты, вот только вышли, а ты уже не Ну, сказали же по телебачению, что, значит, отменено, забаронено, значит, это самое, вот это свята. И таму, говорит, калі я приду, могут и тебе схапіць, и мяне таксама. А я не хочу, чтобы меня схапілі и посадили на сутки. И все, и не пошел. Вот так люди такую дезинформацию атрымалі беларускае тэлебачанне, и яны боятся, и боятся, приходят.